Чаму пакрыўдзіўся Лукашенко, каму ён робіць кампліменты, а таксама што разлавала былога міністра Караева і якія прэтэнзіі да беларусаў маюць іншыя высокія чыноўнікі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко мяняе кадры, варыць кашу і прызнае праблемы. Сёння ён прызначыў сабе новага памочніка па Гродзенскай вобласці. Ім стаў Константин Бурак, чыноўнік, мякка кажучы, не вельмі вядомы. Да таго Бурак кіраваў апаратам Саўміна і ў публічнай прасторы амаль не з'яўляўся. Цяпер жа непрыкметнаму бюракрату прыйдзецца выйсці на свет з разуменнем, што гэтая пасада можа быць добрай прыступкай яшчэ вышэй. Сярод больш дробных кадравых перастановак звяртае на сябе ўвагу прызначэнне новага кіраўніка адміністрацыі савецкага раёна Мінска. Ім стаў намеснік старшыні праўладнай федэрацыі прафсаюзаў Александр Шчаковіч. Але ж цікавая тут не персона чыноўніка, а словы Лукашэнкі падчас яго прызначэння, бо ён адкрыта прызнаў, што на Амкадоры, які дзяржава нядаўна забрала ў мільянера Шакуціна, усё вельмі дрэнна. Я очень буду ждать, присаживайся, подключения твоего с Амкадором. У нас большие проблемы. Поэтому надо приводить в чувство это предприятие и ни в коем случае нельзя загубить. Амкадор – это очень перспективное для нас и для России предприятие на нашем общем рынке, очень важное. Таксама Лукашенко прыняў новага сакратара так званай саюзнай дзяржавы Сергея Глазьева. Гэта ураджэнец украінскага Запарожжа, які зрабіў добрую кар'еру расійскага чыноўніка. У сярэдзіне дзясятых ён быў нават дарадцам прэзідэнта. Якраз на гэты час прыпала і акупацыя Крыма і пачатак падзей на Донбасе. І менавіта Глазьева называлі адказным за арганізацыю хваляванняў у прарасійскіх украінскіх рэгіёнах і сувязі Крамля з мясцовымі сепаратыстамі. Але найлепшае разуменне пра гэтага чалавека дасць яго ж цытата. У 19-м годзе ён напісаў калонку, якая выклікала скандал. Ён заявіў, што ЗША патрабуе ад Украіны зачысткі ўсходніх рэгіёнаў ад рускамоўнага насельніцтва, каб пасля засяліць гэтыя землі габрэямі. Калі падняўся розгалас, то чыноўнік упёрся і заявіў, што ад гэтых словаў не адмаўляецца. Вось такі персанаж цяпер будзе адказваць за саюз Беларусі і Расіі і слухаць кампліменты ад Лукашэнкі. Я давно думал о том, что наше движение к союзу, теснейшему союзу между Беларусью и Россией, должно основываться прежде всего на экономике. Вы экономист, я считаю, от Бога. Многое у вас, вопреки тем, кто думает иначе. Тут таксама трэба разумець, што Лукашенко ў дачыненні да Глазьева ды і да Расіі ў цэлым ніякіх ілюзій не мае. Ён добра разумее, што сённяшняя Расія гэта драпежнік і спрабуе ўсімі сіламі гэтага драпежніка не толькі залагодзіць, але і паралельна састрыгчы з яго поўсцей. Гэта добра было заўважна ў ранейшых выступах Лукашэнкі, калі ён ледзь не адкрытым тэкстам казаў, што калі б Беларусь захацела ў Еўропу, то Крэмль адразу б накіраваў свае войскі на Мінск так жа, як і на Кіеў. А сама ідэя змагання з Расіяй прыводзіць Лукашенко просто ў жах, чаго ён таксама не хавае. Так случилось, что у нас два государства существуют. Будем выстраивать отношения. Я часто говорю, мы достаточно умные люди, чтобы выстроить единую систему взаимодействия и построить наши отношения даже теснее, чем в унитарном государстве. Может, слишком амбициозно, но тем не менее мы эту задачу должны решить. В противном случае вы видите, что происходит вокруг нас. Нам не быть и не существовать. Цяпер Лукашенко спадзяецца, што зможа балансаваць і далей, задаволіўшы свайго галоўнага начальніка. Многое ведь зависит и от того, как мы сварим эту кашу и преподнесем российской стороне и прежде всего президенту Российской Федерации. Он нацелен на то, чтобы мы поддерживали самые тесные отношения. И эта формула единого отечества, два государства, я думаю, на сегодняшний день это реализуемая идея. Так званае маладое пакаленне чыноўнікаў Лукашэнкі ўзялося за крэдыты. Гаворка пра Александра Ягорова, які быў нядаўна прызначаны на пасаду намесніка старшыні Нацыянальнага банка. Старшынём Нацыянальнага банка, як вы памятаеце, стаў былы прэм'ер Галоўчынка. І вось першыя вынікі іх працы. Цяпер Нацыянальны банк заклікаў камерцыйныя банкі пераключыцца на крэдыты для бізнесу і не так актыўна выдаваць спажывецкія пазыкі насельніцтву. Вось цытата Ягорова. «Мы лічым, што банкі павінны рабіць большую
упор на інвестыцыйнае крэдытаванне, а таксама зніжаць тэмпы росту спажывецкага крэдытавання, перш за ўсё не звязанага з купляй тавараў айчыннай вытворчасці. Задача не ў тым, каб з дапамогай нейкіх інструментаў абмежаваць крэдыты на імпартныя тавары. Наша задача зрабіць так, каб крэдыты на беларускія тавары былі нашмат больш прывабнымі. Канец цытаты. І гэта не першы раз, калі новае кіраўніцтва Нацыянальнага банка хвалюецца пра так званы крэдытны хапун. Месяц таму асабіста Роман Галоўченко ўжо адзначаў, што беларусы бяруць усё больш спажывецкіх крэдытаў і прыгразіў абмежавальнымі мерамі для банкаў, калі гэта будзе працягвацца. Але галоўную бяду чыноўнік бачыць менавіта ў тым, што беларусы бяруць крэдыты на імпартныя рэчы, і цяпер улады хочуць гэта змяніць. То бок, для іх крэдыты на беларускае гэта цалкам окей, а вось крэдыты на замежныя тавары ўжо праблема. Дарэчы, днямі Роман Галоўченко даў вялікае інтэрв'ю прапагандыстам, дзе яго спыталі, колькі грошай чыноўнік носіць у кашальку. На гэта Галоўченко адказаў, што некалькі сотняў беларускіх рублёў у яго кашальку ёсць заўсёды, таму што выпадкі бываюць розныя. Іншыя чыноўнікі вырашаюць праблему з цэнамі і гароднінай. Беларусы з розных гарадоў і рэгіёнаў працягваюць скардзіцца, што ў крамах прасцей знайсці грэйпфруты ці авакада, чым прыстойную капусту і бульбу, а на базарах цэны проста зашкальваюць. Магчыма, цяпер, калі ўлады трохі адпускаюць цэны, гародніны ў крамах з'явіцца больш, бо 17 красавіка пачынае дзейнічаць падпісаная новым прэм'ерам Турчыным пастанова. Згодна з ёй, у Беларусі павялічваюцца гранічныя максімальныя адпускныя і рознічныя цены на самую распаўсюджаную ў краіне гародніну. Пад дзеянне пастановы трапілі бульба свежая, акрамя мытай, капуста белакачанная, акрамя ранняй і цыбуля рэпчатая, акрамя чырвонай і белай. Павышаныя адпускныя і рознічныя цэны на гародніну будуць дзейнічаць да 15 мая. Нагадаем, што раней урад вывеў з-пад цэнавага рэгулявання 120 пазіцый, у тым ліку сала, квашаную капусту, квас, халву і сыры. Акрамя прадуктаў 16 красавіка таксама бестэрмінова павялічаныя гандлёвыя надбаўкі на беларускія аўтозапчасткі для легкавых аўтамабіляў. Ва ўрадзе патлумачылі прынятае рашэнне жаданнем падтрымаць айчынных вытворцаў. Лукашенко пакрыўдзіўся, што яго гуманізм ніхто не ацаніў. Пачынаючы з лета, ён патрошкі выпускаў палітвязняў і нават даў дазвол паказаць і Марыю Калеснікаву і Віктара Бабарыку, намякаючы, што гатовы адпусціць і іх пры пэўных умовах і саступках з боку захаду. Агулам такім чынам адпусцілі каля 300 чалавек. Апошняя партыя палітычных выйшла на волю ў студзені гэтага года, за дзень да самавыбараў Лукашэнкі. Але з таго часу пра памілаванне нічога не чуваць. Маўчыць на гэтую тэму і сам Лукашенко. Нагадаем, што раней дзейнічала наступная схема. У калоніі прыязджалі прадстаўнікі ўлады, якія рабілі прапанову палітвязням загадзя сфармуляванага спісу, каб тыя напісалі прашэнне аб памілаванні. Хто пагаджаўся, той у большасці выпадкаў неўзабаве выходзіў на свабоду. Калі хто адмаўляўся пісаць прашэнне, то яго квота перадавалася нейкаму наступнаму палітвязню ў калоніі. Цяпер мы звязаліся з былымі зняволенымі, якія ўжо пасля студзеня 25 года адбывалі пакаранне ў калоніях у Магілёве і пад Івацевічамі. Паводле іх слоў, у апошнія пару месяцаў ні ў адной, ні ў другой калоніі падрыхтоўка да памілаванняў ужо не вялася. Такім чынам выглядае, што пасля выбараў спыніліся не толькі самі памілаванні, але і ўнутраныя працэсы, звязаныя з падрыхтоўкай наступных груп. Пры гэтым дакладна вядома, што яшчэ засталіся палітвязні, хто па прапанове ўладаў напісаў дакументы на памілаванне яшчэ да даты выбараў і цяпер чакае рашэнне па сваёй сітуацыі. Чаму Лукашенко так рэзка спыніў усе працэсы, дакладна невядома. Магчыма, ён чакаў, што захад і ЗША ацэняць памілаванні і зробяць нейкія крокі насустрач беларускаму рэжыму. Галоўнай марай Лукашэнкі было зняццё санкцый, калі не ўсіх, то хаця б на беларускі калій. Для гэтага ён і дэманстраваў сваіх галоўных закладнікаў Калеснікаву і Бабарыку. Але ж гэты разлік Лукашэнкі не апраўдаўся, прынамсі пакуль. І цяпер ён, падобна, таксама паставіў свой гуманізм на паўзу. Беларуская трагікамедыя. Да вайны рыхтуйцеся, але ў меру. Цяпер па ўсіх абласцях праходзяць то вучэнні, то зборы, то праверкі боегатоўнасці войскаў. Ідуць яны і ў Гродні. Там дрэсіруюць мясцовую тэрабарону, але ж калі на месца вучэнняў прыехаў новапрызначаны губернатар Гродзеншчыны краю, то выпісаў сваім падначаленым не падзяку, а порцыю крытыкі. Яму не спадабалася, што пабудаваныя для вучэнняў кантрольна-прапускныя пункты абсталявалі занадта якасна. Уважаемые председатели, это неправильный контрольно-пропускной пункт. Столько затратить, это жилстрой один дом мог бы построить. Что с этим будет потом, кто мне расскажет? Оно изымается, разбирается и все. Возится. Когда?
Вот закончится учение завтра, и оно разбирается. Сколько затрат, на кого их положить? Привезли, поставили. Зачем это? Сколько таких на каждый город надо сделать, чтобы весь город по дорогам оцепить? Микрорайон Северный берег здесь вы закопали, больше ничего. Поэтому это слишком круто. Надо попроще, подешевле и не так затратно. Тым часам дзяржсакратар Рады бяспекі Беларусі генерал Александр Вальфович апраўдваецца і супакойвае народ. Ён наведаў палігон пад Івацевічамі, дзе распавёў аб праверцы боегатоўнасці. Аказваецца, для трэніровак прыцягнулі нейкія падраздзяленні не са складу ўзброеных сіл Беларусі. Падобна, што гаворка можа ісці пра спецназ Міністэрства ўнутраных спраў, атрады якога па ўсёй Беларусі наствараў Мікалай Карпянкоў. Акрамя таго, Вальфович заявіў, што чуткі пра новую перадыслакацыю расійскіх войскаў у Беларусь гэта фейк і няправда. Маўляў, нічога такога не адбудзецца і хвалявацца не варта. Тут Вальфович разумее, што пасля 22 года ад вучэнняў у Беларусі усе чакаюць якіх заўгодна наступстваў. Пасля мінулых вучэнняў захад расійскія вайскоўцы засталіся ў Беларусі і ўварваліся ва ўкраіну, у тым ліку і з тэрыторыі нашай краіны. Любіш Лукашэнку, тады любі рэпрэсіі. Суд Мінскага района нечакана прызнаў экстрэмісцкімі матэрыяламі кантэнт пра ўладнага блогера. Тыктокер пад нікам Калючы Лайф выступаў у падтрымку расійскіх і беларускіх сілавікоў, крытыкаваў апазіцыю і адзначаўся рэзкай крытыкай на адрас краін захаду. А цяпер нечакана сам трапіў у адзін спіс з тымі, на каго наяжаў. Што стала прычынай такога рашэння суда, невядома, але калі блогер працягне выкладваць ролікі ў гэты аккаунт, то ўжо не важна, як моцна ён будзе нахвальваць там Лукашэнку і яго людзей у пагонах, бо любыя новыя відэа будуць лічыцца вытворчасцю і распаўсюдам экстрэмісцкага кантэнта, а гэта прамы шлях у палітычную камеру на Акрэсціна. Што будзе, калі пакатацца на электрасамакаце па гандлёвым цэнтры? Як вы, напэўна, ужо здагадаліся, нічога добрага. Цяпер пра гэта даведаліся і некалькі мінскіх падлеткаў, якія рассякалі на пракатных самакатах па калідорах сталічнага гандлёвага цэнтра Палаца. У выніку самі прадстаўнікі кампаніі, якая займаецца пракатам электрасамакатаў, паскардзілася на падлеткаў у ДАІ. Вынік быў хуткім. Бацькі гоншчыкаў будуць вымушаныя заплаціць штраф за сваіх дзяцей. У Беларусі зноў хвалююцца наконт небяспечных птушак. Гаворка ідзе пра вялікіх бакланаў. Гэты від, які яшчэ нядаўна быў у нас рэдкасцю, за апошнія некалькі дзесяцігоддзяў стаў сапраўднай праблемай для прыроды і эканомікі Беларусі. Рыбаловы дык і ўвогуле празвалі бакланаў лятаючымі браканьерамі, бо гэтыя птушкі з'ядаюць вельмі шмат рыбы. Паводле ацэнак спецыялістаў, эканамічны ўрон, які наносіцца бакланам рыбнай гаспадарцы, можа дасягаць да паловы ўсёй рыбы на некаторых сажалках і штучна зарыбленых вадаёмах, а ў асобных выпадках, асабліва для карпавых гаспадарак, даходзіць да поўных страт рыбнага статка. Адзін баклан за суткі можа з'есці 3-5 кілаграмаў рыбы. Да таго ж калоніі бакланаў могуць цалкам знішчыць мясцовыя арнітакомплексы, выцясняючы іншых птушак, што гняздуюцца побач. Іх масавая прысутнасць стварае праблемы нават для такіх жывучых відаў, як шэрая чапля ці чайка. Але і гэта не ўсё, бо ёсць яшчэ адна праблема. Гуана ці птушыны памёт, які ў вялікай колькасці назапашваецца пад калоніямі бакланаў, радыкальна змяняе хімічны склад глебы. Гэта вядзе да гібелі дрэў і ўсяго расліннага покрыву. Цяпер у рыбных гаспадарках Беларусі з вялікім бакланам змагаюцца адстрэлам, разбурэннем гнёздаў, высяканнем дрэў, гукавым і візуальным адпужваннем. Птушак палохаюць газавымі гарматамі, пудзіламі і бліскучымі прадметамі, нацягваюць над вадаёмамі леску і сеткі. Дапамагае гэта, праўда, не заўсёды. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.